Про цыгана і 9 крукоў. Цыганская казка. Даўным-даўно у маленькім доме ў высокіх горах жылі бацька з сынам. Яны былі вельмі бедныя, і часта ім не было купіць нават кромкі хлеба. Аднойчы, калі хлопчык сядзеў ля дому, галодны і сумны, на падворак прыляцелі 9 крумкачоў. «Прыходзь сёння на паляну ля высокай таполі!» Сказаў адзін з іх, пасля чаго ўсе птушкі адляцелі. А поўначы хлопчык пайшоў на паляну і ўбачыў там стол, поўны ласункаў і прыгожую, золотавалосую дзяўчыну. Падчас вячэры дзяўчына распавяла яму, як злая урма перамяніла яе і яе 8 братоў у крумкачоў. Іхны бацька быў вымушаны пасяліцца ў лесе са сваім верным слугой, якога урма перамяніла ў вужаку. Юнак сустракаўся з золотавалосай дзяўчынай. А тое, чаго не з'ядаў, забіраў для свайго бацькі. Ежы было столькі, што неўзабаве бацька пачаў прадаваць смачныя стравы іншым людзям, хвалячыся, адкуль узяў іх. Гэта не спадабалася зайздроснаму карчмару, які з-за гэтага зарабляў усё менш грошай. Уночы карчмар схаваўся на паляне і ўбачыў золотавалосую дзяўчыну і хлопца. Зайздросны ўбег на паляну і раз – абрэзаў золотавалосай дзяўчыне касу. Знік стол, знікла золотавалосая дзяўчына і паляцела з братамі далёка-далёка. Малады цыган раззлаваўся і закруціў карчмара так, аж той зоркі ўбачыў. Потым схаваў касу золотавалосай дзяўчыны, сеў і горка заплакаў. А потым убачыў старога караля і залатую вужаку. «Ідзі за ім, – сказаў кароль, – і знойдзеш маю дачку і сыноў. Адолі злую урму і вызваліш нас ад яе злых чараў». Пайшоў малады цыган за залатой вужакай. Ішоў 9 дзён і 9 начэй, пакуль не зайшоў на самую высокую гару. «Тут мы павінны дачакацца крумкачоў», – прашаптала вужака. «Уважліва пільнуй касу каралеўны». Раптам прыляцелі крумкачы, і найменшы з іх сеў на плячо маладому цыгану. «Я дам табе маё пяро, каб ты мог бяспечна прыляцець над вогненай ракой!» І даў хлопцу пяро з крыла. «Махні ім 9 разоў, і зможаш лётаць!» Птушкі адляцелі, а малады цыган спусціўся ў даліну, адкуль ужо была бачная вогненая рака. Там ён прыкмеціў яблыню, на якой раслі сочныя яблыкі. Сарваў адзін яблык, адкусіў і заснуў каменным сном. У гэты час злая урма перамянілася ў рапуху і хацела ўлезці ў торбу, дзе ляжала залатая каса і дзе спала вужака. Калі рапуха ўбачыла вужаку, спалохалася і так голасна ўскрыкнула, што разбудзіла хлопца. Малады цыган схапіў рапуху, памахаў пяром і падняўся над зямлёй. Калі ляцеў над ракою, кінуў туды рапуху.
І тады з'явіліся бліскавіцы, гром, і ўсё навокал успыхнула. Юнак абудзіўся ў прыгожым палацы, дзе яго чакала золотавалосая дзяўчына, яе браты і кароль са сваім слугой. А таксама і ягоны стары бацька. Неўзабаве кароль зладзіў вяселле сваёй дачкі і маладога цыгана, дзе ўсе бавіліся і сваволілі ў досталь. Субтитры